Васіль Быкаў – найвядомейшы беларускі пісьменнік у свеце. Апошнія гады свайго жыцця ён вымушаны быў жыць за мяжою. Чаму так сталася, што Быкаў не мог працаваць і жыць у Беларусі? Чаму ён не хацеў вяртацца і пры якіх абставінах вярнуўся ў Беларусь? Якімі былі апошнія тыдні і дні жыцця Васіля Быкава? Прага стала апошнім горадам у замежжы, дзе жыў Васіль Быкаў. Канфлікт Васіля Быкава і рэжыму Лукашэнкі пачаўся задоўга да таго, як знакаміты беларускі пісьменнік пакінуў радзіму. Нагадаем, як усё адбывалася. Пачатак нацыянальнага руху канца 80-х гадоў звязваюць з адкрыццём месца расстрэлаў сталінскіх часоў урочышча Курапаты з артыкулам Зенона Пазняка «Курапаты. Дарога смерці» ў тыднёвіку літаратуры і мастацтва. Гэтая знакамітая публікацыя стала магчымай дзякуючы прадмове Васіля Быкава. Адкрыццё Курапатаў тады, у 1988 годзе, ускалыхнула беларускае грамадства і выклікала моцны ціск камуністычных уладаў на тых, хто імкнуўся сказаць праўду. Быкаў напісаў прадмову да артыкула і пазней нязменна абараняў Пазняка. Адкрыць праўду пра Курапаты і зрабіць гэту праўду здабыткам усёй грамадскасці і у нашай краіне, а таксама і пашырыць яе, так сказать, на ўвесь свет. Для гэтага, конечно, патрэбна была вялікая маральная сіла, бо у барацьбе тады з Пазняком аб'ядналіся усе камуністычныя і пракамуністычныя сілы. Падтрымка Быкавым публікацыі артыкула пра Курапаты і сцвярджэння праўды пра Курапаты, якую я ўвесь час адчуваў ад Быкава, сыграла вельмі вялікую ролю. Быкаў стаяў у аснове стварэння Беларускага народнага фронту, у аснове новага беларускага адраджэння. Ён быў сябрам сойму Беларускага народнага фронту. І ён, калі стаўся рэжыму Лукашэнкі, першы, які адразу ацаніў, што гэта такое ёсць, якая гэта пагроза для Беларусі, для нашай інтэлігенцыі і культуры. І не выпадкова, што Быкаў вымушаны быў потым пакінуць межы Беларусі. Быкаў залатымі літарамі ўпісаў сваё імя не толькі ў сусветную літаратуру, але і ў беларускае нацыянальнае адраджэнне. Гэта тое адраджэнне, якое правяло да незалежнасці нашай Беларусі. І Быкаў быў адным з тых людзей, які паклаў сваё слова, сваю волю на алтар нашай бацькаўшчыны. Яшчэ ў 1993 годзе, за год да прэзідэнцкіх выбараў, Васіль Быкаў надрукаваў у народнай газеце артыкул, у якім, у загалоўку якога ужыў нават слова «д'ябал», дзе вельмі рэзка скрытыкаваў Александра Лукашэнку, тады яшчэ дэпутата, за ягонае імкненне знішчыць незалежнасць Беларусі і аднавіць імперыю. Васіль Быкаў лічыў, што пад кіраўніцтвам Зенона Пазняка Беларусь мае шанец быць суверэннай дэмакратычнай дзяржавай. Падчас прэзідэнцкіх выбараў 1994 года Васіль Быкаў быў давернай асобай Пазняка, удзельнічаў у тэлевізійных эфірах разам з Пазняком, агітаваў за яго. А ў часе свайго 70-гадовага юбілею сказаў у парку Янку Купалы, што самае ягонае вялікае жаданне, каб прэзідэнтам быў абраны Пазняк. Але перамог Лукашэнка. 1995. Не прайшло і году пасля абрання Лукашэнкі прэзідэнтам, як ён выказаў пляны правесці рэферэндум, надаць рускай мове статус другой дзяржаўнай, змяніць дзяржаўную сімволіку. Бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня прапаноўвалася змяніць на старыя савецкія сімвалы. 11 красавіка 1995 году у знак пратэсту супраць рэферэндуму 19 дэпутатаў апазіцыі БНФ у Верховным Савеце абвесцілі галадоўку проста ў зале парламенту. Ноччу ў Верховны Савет па загаду прэзідэнта Лукашэнкі былі ўведзеныя войскі. Дэпутатаў апазіцыі збілі і выкінулі на вуліцу. Александр Лукашенка цынічна святкаваў перамогу. Тады на радыё «Свабода» прагучала ацэнка падзеяў Васілём Быкавым. Тое, што адбылося ў апошнія дні
Ёсць нешта іншае, чымся прэлюдыя фашыстоўскага перавароту, але самае на ўвесь свет ганебнае ён учыніў у парламенце, калі прымяніў сілу да жменькі непакорнай апазіцыі. Нават кішэнны па сутнасці, паслухмяны і пракамуністычны Верховны Савет стаў для яго перашкодай. Але перашкоды па шляху куды? Ведама ж, да ўстанаўлення асабістай дыктатуры, каб усур'ёз і надоўга. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта, а як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Васіля Быкова называюць сумленнем беларускага народу, але ён быў і мужнасцю свайго народу. Ён гаварыў тое, што іншыя думалі, але сказаць не маглі. Канфлікт Васіля Быкова і беларускіх уладаў становіцца ўсё больш вострым. Васіль Быкаў усё часцей гаворыць пра тое, што не можа жыць і працаваць дома. Вось урывак інтэрв'ю Васіля Быкова рускай службе Радыё Свабода. Я в Минске не могу писать. Во-первых, у меня холодная квартира. Я там своими больными легкими, так сказать, очень быстро загнусь, потому что в Минске указом президента введен максимум температуры. Ему не нужен Быков, у него есть сплоченная, мощная когорта собственных личных писателей, которые пишут его биографии, пишут его о нем, так сказать, и пишут его жизнь. Вот, и славят режим, ему этого достаточно, а всего остального он не приемлет. А то, что делает Лукашенко и его режим, направлен на ликвидацию, на полную ликвидацию, так сказать, этой суверенности. Но кроме того, он ведь под этим предлогом ликвидирует национальную культуру, национальную литературу, национальный язык. У 1998 годзе Васіль Быкаў разам з жонкай Ірынай Міхайлаўнай прымаюць запрашэнне фінскага пэн-цэнтру. Быкаў жыве ў Хельсінкі, піша тут аповесць «Ваўчыная яма», потым пераязджае ў Нямецчыну, спачатку Берлін, потым дом адпачынку ў Віперсдорфу, дзе яго зрэдку наведваюць сябры, потым Франкфурт на Майне, знаёмства з навукоўцам Барысам Кітом. Тут ён піша апавяданні «На балотнай сцяжыне», «Велікодная яйка», кнігу ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Амаль з самага пачатку ад'езду Васіля Владзіміровича з Менску мы з ім перапісваліся, у мяне захавалася шмат лістоў ад яго з Хельсінкі, Берліна, Віперсдорфу, з Франкфурту. І вось у адным ён піша: «Ну, а я тут працую. Умовы для таго такія, якіх я не ведаў ніколі. Галоўнае – цішыня і спакой». Умовы сапраўды былі вельмі добрыя. Праблема была толькі ў тым, што у Фінляндыі, а потым у Нямецчыне візы былі абмежаваныя. Тэрмін знаходжання яго за мяжой быў абмежаваны. І вось яшчэ адзін урывак. «Мы тут да траўня, далей вяртання. Толькі куды?» І яшчэ з ліста Васіля Быкова. «Вось скончыў невялічкую аповесць пра чарнобыльскую зону з лакальным сюжэтам і ўсяго 2 персанажамі. Што з ёй рабіць, не ведаю. Хаця там няма ніякіх выпадаў у бок бацькі, але ж друкаваць няма дзе. Полымя, кажуць, ледзьве дацягне да Новага года, а там невядома, ці будзе выходзіць». І вось яшчэ ён піша ў лісце да ўкраінскага сябра Васіля Бурана: «Канчаецца віза. Паеду да Лукашэнкі на ягоную міласць. А ён можа адабраць пашпарт, пасадзіць, аб'явіць, што Быкаў украў у дзяржавы $1 000 000. Знойдзецца дзясятак сведак, якія пацвердзяць адпаведныя дакументы, суддзі і пракуроры, або можна знікнуць без сляда, як палітыкі ўжо многія. І ўсё таму, што некалі выступіў супраць яго і на выбарах агітаваў за пазняка. А тут я таксама пад ягоным каўпаком, і кожны мой крок, і кожнае слова адсочваецца і дакладаецца ў Менск. У Маскву таксама». Недзе ў самым пачатку 2002 года Васіль Владзімірович мне патэлефанаваў і сказаў, што ў яго скончваецца нямецкая віза, ну і такая сітуацыя, што, відаць, прыйдзецца вяртацца ў Менск. Было абсолютна зразумела, што зробіць рэжым Лукашэнкі з Быкавым, калі Быкаў вернецца ў Беларусь. Таму пачалі шукаць розныя варыянты. Пэн-цэнтр прапанаваў Быкаву варыянт Мексікі.
Барыс Кіт, з якім Васіль Владзімірович сябраваў у Нямецчыне, сказаў, што Мексіка вельмі цудоўны край, што там прыгожа, калісьці ён там адпачываў на ўзбярэжжы. Ну, але адна справа адпачываць 2 тыдні на моры, а другая справа гэта жыць у вялізным мегаполісе ў Мехіка, перапоўненым людзьмі, аўтамабілямі. Я патэлефанаваў у Мехіка, спытаўся, які там клімат, і стала зразумела абсалютна, што гэты клімат быкаву з ягонай астмай ніяк не падыходзіць. Таму пачалі шукаць варыянты іншыя, і тут нашыя чэшскія сябры прапанавалі варыянт Прагі. Такім чынам, 2002 год. Васіль Быкаў ужо некалькі разоў быў у Празе. І горад, і краіна яму падабаліся. У беларусаў у Празе было шмат сяброў, можна было шукаць дапамогі. Пан Василь Быков, což byl Васіль Быкаў быў у Чэшскай Рэспубліцы вядомы як пісьменнік. Уласна, з тых пасляваенных пісьменнікаў ён быў найвядомейшы ў нас. Вельмі шмат людзей яго чыталі, ён быў вельмі папулярны, шмат яго тут перакладалі. Мы яго ўспрымалі як такі сімвал Беларусі, як чалавека, які мог бы для чэшскай грамадскасці Беларусь неяк наблізіць, даць нейкае ўяўленне пра Беларусь. Я спаткаўся з спадаром Быкавым у 2001 годзе, калі мы арганізавалі ягоную сустрэчу з нашым тады прэзідэнтам Вацлавам Гаўлам. Уяўлялі мы сабе гэтую сустрэчу як нешта большае за проста прэстыжную акцыю. Таму што гаворка ішла з аднаго боку пра знакамітага беларускага і ўсясветна знанага пісьменніка, а да таго ж прадстаўніка з тых, хто крытыкуе палітычны рэжым у Беларусі, і з другога боку чэшскага прэзідэнта, таксама вядомага пісьменніка і дысідэнта ў часе былога нашага рэжыму. Так што мы гаварылі, што гэтыя дзве асобы неяк падыходзяць адна да адной, маюць што сказаць адзін аднаму. І спадар Быкаў, і спадар Гавел, і гэта было прыкметна, адзін да аднаго праяўлялі вялікую павагу і сімпатыю, і вельмі ацанілі тое, што могуць сустрэцца. Takže jsme si říkali, že ty dvě osoby k sobě tak nějak patří a mají si co říct a pan Bykov i pan Havel to tak nějak vnímali, bylo na nich vidět, že vlastně jeden vůči tomu druhému chová určitou úctu a vážnost a že si velice cení toho, že se mohou setkat. Já si vzpomínám na Я ўспамінаю пра сваю сустрэчу з ім і пра сваю размову. Гэта быў вельмі інтэлігентны і цікавы чалавек. Вельмі культивований а займавий чоловік. У чэрвені 2002 году Васіль Владзімірович прыязджае сюды, ў Прагу, і вось тут на Радыё Свабода начытвае ў студыі перад мікрафонам урыўкі з кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Яму дапамагае ў гэтым супрацоўніца беларускай службы Алена Ціхановіч. Тады ж ён піша заяву на імя міністра замежных спраў Чэхіі, і чарнавік гэтай заявы ён пакідае ў мяне. У сувязі з тым, што ў Рэспубліцы Беларусь, дзе я нарадзіўся і пражываў да 1999 году, склалася непрыязная для мяне сітуацыя, найперш палітычная, якая не дае магчымасці для маёй прафесійнай літаратурнай дзейнасці і нармальнага існавання, прашу ўрад Чэшскай Рэспублікі прадаставіць мне права пражывання ў Чэхіі. Разам са мной знаходзіцца жонка Быкава Ірына, якая далучаецца да маёй просьбы. З павагай, Васіль Быкаў. Прэзідэнт Чэхіі Вацлаў Гавел звярнуўся з адмысловаю просьбаю да ўрадавых установаў даць беларускаму пісьменніку Васілю Быкаву права сталага жыхарства ў Чэхіі. Празскія сябры сталі актыўна афармляць дакументы. В законе была можливість власне У законе была магчымасць аформіць сталае жыхарства з гуманітарных прычынаў. Менавіта таму, што нам удалося займець падтрымку прэзідэнта Вацлава Гаўла, мы звярнуліся з просьбаю даць сталае жыхарства. І гэтае сталае жыхарства спадару Быкаву і ягонай жонцы было дадзенае. Быкавові а яго пані быў удзелены. У снежні 2002 году чэшскія дакументы Быкавых былі гатовыя. Але ўзнікла праблема, дзе іх пасяліць. Справа ў тым, што ў той жа год, улетку, Прагу затапіў павадак. Шмат дамоў апынуліся пад вадой, і тыя кватэры, дзе нашыя чэшскія сябры меркавалі пасяліць Быкавых, яны проста былі непрыдатныя для жылля. Я прапанаваў Васілю Владзіміровичу Ірыне Міхайлаўне пасяліцца ў сябе. Мы нават падрыхтавалі пакой. Але яны адмовіліся, сказалі, што ўсё ж такі было б лепей жыць недзе асобна. Но яны проста не хацелі сабой кагосьці абцяжарваць. І мы пасялілі іх вось у гэтым доме па вуліцы Янкоўцева, 41, у кватэры Ганны Сурмач, якая ў тыя месяцы з'ехала да сына ў Амерыку.
Вокны гэтай кватэры выходзілі ўва двор. Гэта была невялікая аднапакаёвая кватэра, але затое асобная. Калі разам з Александром Лукашуком мы прыходзілі да Васіля Владзіміровича, ён звычайна частаваў нас віном альбо чымсьці моцным. Наколькі я ведаю, Васіль Владзімірович тут у гэтыя 7 тыдняў, пакуль ён жыў, асабліва нічога не пісаў, больш чытаў, а мы шукалі нейкіх лепшых жыллёвых варыянтаў. Потым некаторыя ў Беларусі казалі, што Васілю Быкаву ў Празе не былі створаны належныя пабытовыя ўмовы. Адказаць на гэта можна. Стараліся, але не паспелі. Але Чэхія стала адзінай краінай, якая выдала Быкавым не кароткатэрміновую візу, а права на сталае жыхарства ў краіне і сталую паўнавартасную медычную страхоўку. У лютым 2003 году неяк у размове высветлілася, што Васіль Владзімірович ужо некалькі дзён не вельмі добра сябе пачувае. Баліць жывот. Яго ўгаварылі паехаць на абследаванне. У адным з лепшых у Празе клінічных шпіталёў Матол былі праведзены неабходныя аналізы і працэдуры. Быў пастаўлены дыягназ. Васілю Быкаву неабходная аперацыя. 27 лютага 2003 году Васіль Быкаў меў першую сустрэчу ў шпіталі Матол. А на наступны дзень, 28 лютага, Васіль Владзімірович і Ірына Міхайлаўна перасяляюцца вось сюды, у гэты дом па вуліцы Варшавацкага на Даражы 22 і здымаюць аднапакоевую кватэру на першым паверсе. Вось гэтае іх вакно. Тут ім давядзецца жыць амаль 13 тыдняў, і гэта апошняя кватэра Быкавых у Празе і апошні іх прытулак на чужыне. Але тады, у лютым 2003-го, пра гэта яшчэ ніхто не ведаў. Васіль Владзімірович і Ірына Міхайлаўна набылі мэблю, кніжную паліцу, шафу, пісьмовы стол. Васіль Владзімірович вярнуўся да сваіх ранейшых прыпавесцяў і нават зрабіў накіды новых твораў. 11 сакавіка пасля медычнага абследавання Васіль Владзімірович сказаў мне, што лекары прапануюць яму зрабіць аперацыю, а потым хіміятэрапія. Фактычна гэтымі словамі хіміятэрапія, дыягназ, канчатковы дыягназ быў вызначаны, але ў сваіх размовах слова «рак» мы не ўжывалі. Васіль Владзімірович сказаў, што з усіх магчымых варыянтаў у яго заўсёды бывае самы горшы. 12 сакавіка Быкаў дае згоду на аперацыю. Да Васіля Владзіміровича і Ірыны Міхайлаўны ў Прагу прыязджаў Барыс Кіт, чые ўспаміны Васіль Владзімірович запісаў у Нямецчыне. Тут наведавалі яго празскія беларусы Віталь Тарас жонка, Александр Лукашук, Сергей Абламейка, Ілля Глыбоўскі, Владзіслаў Яндзюк. Прыходзіў на кватэру Сяржук Соколов-Воюш і прыносіў яму кніжкі, якія выдавала беларуская дыяспара. Дарэчы, Васіля Владзіміровича вельмі цікавілі фрагменты беларускай гісторыі, якія і ў савецкай Беларусі, ды і ў сучаснай застаюцца белымі плямамі. І вось аднойчы з часопіса «Беларускія ведамасці», які ў Варшаве выдае Зенон Пазняк, выразаў фотаздымак сакратарыята Беларускай Народнай Рэспублікі, заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, наклеіў на картонку і гэты фотаздымак паставіў на паліцы. Ён заўсёды апошнія тыдні быў перад ім. 23 сакавіка 2003 году беларусы і чэхі святкавалі ўгодкі Беларускай Народнай Рэспублікі. На святкаванне прыляцела з Канады старшыня Рады МНР Івонка Сурвіла. У Празе у люстраной зале Клементінума прайшла святочная імпрэза. Васіль Быкаў выступіў з прамовай. Як аказалася, гэта быў апошні публічны выступ Васіля Быкава. Дарагія беларусы, шаноўныя нашы госці, 85 гадоў таму беларусы здзейснілі цуд. Не, яны не панішчылі ворагаў, не вызвалілі краіну, не дамагліся свабоды, але іх подзвіг будзе адзначаны яшчэ доўга, можа быць, да канца стагоддзя. Таму што яны запалілі кволую свечачку надзеі сярод беларусаў. І вот гэтая акцыя аказалася самай важнай і самай бясцэннай. Пры яе сціплым святле яны як маглі і змагаліся з бальшавіцкай навалай, з фашыстоўскай акупацыяй, з роспаччу і паняверкай, што за стагоддзі укараніліся ў гаротным народзе.
Мы усцешаны, што гэтая свечачка гарыць і дасюль, і хоць яе зыркі агеньчык слаба свеціць, часам капціць і не грэе, але ён дае спадзяванак шмат якім пакаленням беларусаў на святло і цяпло, на свой дом і сваю сям'ю. Тое, без чаго ў гэтым драпежным свеце нікому няма і не будзе жыцця. Дык няхай яна гарыць, наша кволая спадзяванка, якую мы песцім і тулім, ашчаджаем і беражэм, як лепшыя з беларусаў яе бераглі да нас, з думкай, а раптам прыйдзе час, і яна ўспыхне сонечным ззяннем, калі надарыцца спрыяльны для таго час. Бо калі не будзе таго, хай сабе слабога агеньчыку не ўспыхне нічога, і для нас настане вечная ноч. Але мы не хочам вечнай начы, мы Божае стварэнне, людзі, і маем права на боскую долю. Памажы нам, Гасподь, і жыве Беларусь. На наступны дзень пасля ўрачыстасці Быкавых наведала Івонка Сурвіла. My z Siergiejem Nawumczykiem poszli jego odwiedzać w jego maleńkim pomieszkaniu u Prazie. I on wielmi cudownie nas przyjął, nie rzeczy na to, że już był wielmi chory i na pewno przeżywał to. I on i jego żonka tak samo, gospodarnia Irina, oboje starali się, aby my czuli się dobrze, aby my nie sumowali. I nas na ogół był cudownym gospodarom, nas обовязково хотел запросить на обед. Пошли мы у китайский ресторан, з'ели разом. Як завжди показав, який він чудовний чоловік, вітливий, добрий. І особливо, як моцно старався, щоб ми були щасливі. 27 сакавіка Васілю Быкаву ў шпіталі Матол была зроблена аперацыя. Яна прайшла паспяхова. Рабіў яе знакаміты чэшскі хірург доктар Павка, які апераваў і Вацлава Гавела. Васіль Владимирович быў квёлы, але стараўся паказаць, што адчувае сябе лепей. Гаварыў, што Матол – гэта фабрыка здароўя, але хутчэй хацеў бы дадому. 9 красавіка яго выпісалі са шпіталя. Васіль Владимирович пачуваў сябе даволі слабым. Яго нудзіла падчас курсу хіміятэрапіі, але ад запросінаў пагуляць па Празе, калі фізічна гэта мог рабіць, звычайна не адмаўляўся. Канец красавіка быў такі самы цёплы, як зараз. Я памятаю, што быў вельмі сонечны дзень. Вось трава ўжо была зялёная, кветкі, уже з'явіліся першыя лісточкі. І мы з Быкавым на Грачанах. Быкаў з жонкай Ірынай Михайловнай і я з жонкай са Светай. А некалі даўно я спытаўся Быкава, што яго яшчэ радуе вот в гэтым жыцці, уже ва ўсіх сваіх эміграцыях. І он мне адказаў вельмі лаканічна, адным словам. Он сказаў прырода. Вось Быкаў быў не вельмі патрабавальны, што да радасцяў жыцця ён цаніў простыя рэчы, але прырода заўсёды пакідала яго неабыякавым. І вось у той дзень на Грачаны мы прыйшлі не з цэнтральнага ўвахода, як прыходзяць усе турысты, а прыйшлі з адваротнага боку Грачанаў, якраз у той самы зялёны парк, сад, дзе некалі працаваў садоўнікам Францішак Скарына. Але я зараз хочу сказаць пра іншае. Быкаў заўсёды любіў маляваць рэчы, якія яму падабаліся. Вось у мяне ёсць некалькі ягоных малюнкаў па памяці, які ён зрабіў. Напрыклад, уезд у ягоную родную вёску Вушачу, дарога ў школу, па якой некалі хадзіў са сваёй вёскі ў гэтую Вушачы самыя, ягонае возера. І таксама ёсць вось гэты малюнак. Малюнак вось гэтага кафэ, у якім мы зараз сядзім. Вось ззаду вы бачыце тое самае дрэва, сценка, другое дрэва і за сценкай 4 удзельнікі нашага кароткага прыпынку. Васілю Быкаву падабалася Прага. Ён меў тут свае ўлюбёныя месцы. Большасць з іх на прыродзе. Зусім побач з домам Быкавых быў цудоўны парк пад назваю Гаўлічкавы сады. 27 красавіка у Васіля Владимировича была кансультацыя ў анколага. Ён прыйшоў троху засмучаны і сказаў, што чэшскія лекары застаюцца пры старой савецкай традыцыі і нічога толкам не кажуць хвораму.
а пасля сказаў: «А, мне што? Мне б да цяпла дажыць». І вось якраз праз некалькі дзён у траўні наступіла доўгачаканае цяпло, бо ў той год была зацягнутая вясна. І гэта быў вялікі шанцунак, што якраз побач з кватэрай, якая Быкавым не надта падабалася, былі вось гэтыя гаўлічкавыя сады. Гэта пачатак, цэнтральная алея, сады ідуць пасля. І Васіль Уладзімірович у працягу траўня праводзіў тут вельмі шмат часу.